Надзвычайны паўнамоцны пасол Рэспублікі Узбекістан у Беларусі Насерджан Юсупаў усяго 2 месяцы як працуе на гэтай пасадзе. Раней такога прадстаўніцтва Узбекістана ў Беларусі не было, а толькі па сумяшчальніцтву з паслом у Маскве. Цяпер вось з'явілася магчымасць наладжваць больш цесныя эканамічныя і культурныя стасункі паміж дзвюма краінамі. Агульны тавараабарот паміж Брэсцкай вобласцю і Узбекістанам склаў у мінулым годзе звыш 11 мільёнаў долараў США. За 5 месяцаў гэтага года ўжо больш за 9. Мы поставляем продукты харчавання, лесаматэрыялы, фарбы і іншую прадукцыю. Брэшчына імпартуе садавіну ў розным выглядзе, бавоўну для прадпрыемстваў лёгкай прамысловасці. У пашырэнні гэтых эканамічных сувязей ёсць перспектыва, лічыць старшыня Брэсцкага аблвыканкама Анатоль Лис. Предлагаем рассмотреть вопрос перспективы совместной деятельности. Прежде всего, это по поставке молочной и мясной продукции. Конечно, мы заинтересованы в том, чтобы напрямую, допустим, компании ваши, значит, в том числе и могут быть и частные компании, крупные, конечно, которые бы без посредников приобретали, могут приобретать у нас непосредственно у производителей эту продукцию и поставлять на рынок. Или мы готовы напрямую поставлять эту продукцию непосредственно в крупные торговые сети или какие-то базы. Ну, минуя посредников, это, конечно, снижает ее конечную стоимость. Таксама размова зайшла аб магчымасці падрыхтоўкі спецыялістаў для Узбекістана ў вышэйшых навучальных установах Брэсцкай вобласці, развіцці розных кантактаў на рэгіянальных узроўнях. Сваёй жа задачай у гэты першы візіт у Брэсцкую вобласць на пасадзе надзвычайнага і паўнамоцнага пасла Рэспублікі Узбекістан у Беларусі Насерджан Юсупаў ставіў знаёмства з кіраўніцтвам абласной выканаўчай улады на месцах і забеспячэнне базіса эканамічнага супрацоўніцтва на перспектыву, знаёмства з прадпрыемствамі рэгіёна. Вопросы торгово-экономического и инвестиционного сотрудничества, культурно-гуманитарного сотрудничества. И то, что на территории Брестской области находится Брестская крепость, это святыня для всех граждан бывшего Советского Союза. И мы в Узбекистане знаем и чтим память о Второй мировой войне, о Великой Отечественной войне. И мы очень благодарны, я сам лично очень благодарен за вот этот вот радушный прием и за ту программу, которую организовали сотрудники Брестского облсполкома. Юрий Печур, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».